Трэці сезон дзіцячай гандбольнай лігі «Зубр-Кап» стартуе 14 верасня. Сярод удзельнікаў 69 каманд з усёй краіны ў трох узроставых групах ад 10 до 15 гадоў. Графік гульняў і трэніровак як у прафесійных каманд. Таксама маладых гандбалістаў чакаюць майстар-класы ад трэнера і гульцоў асноўнай каманды БГК. Мы пытаемся поднять статус наших региональных, так сказать, тренеров и учреждений спортивных, которые занимаются подготовкой детей. Думаю, что это должно все дать свои результаты. А вось у асноўнай каманды БГК, якую узначаліў знакаміты іспанскі трэнер Маноло Каденас, задача на сезон вельмі сур'ёзная. Выйграць чэмпіянат і Кубак Беларусі, а ў лізе чэмпіёнаў выйсці ў 1/4 фіналу. 1/4 Лиги чемпионов – это очередной шаг навстречу к цели. Вот. А под Каденаса можно будет, в принципе, потом и в плане селекции, конечно, так сказать, это нам облегчит, и можно будет кое-кого на усиление пригласить. Но это будем работать, смотреть. С позиции все равно слабые остаются, их надо будет закрывать. Мэта, пра якую казаў заснавальнік БГК, гэта выйграць лігу чэмпіёнаў. Зразумела, што новая каманда ствараецца і пакуль яшчэ недастаткова згуляная, але змены ўжо прыкметныя. БГК гэтага сезона маладая гарачая каманда, якая нацелена на атаку. Гэта яна показала на хатнім кубку Белгазпромбанка, дзе стала чэмпіёнам. Я думаю, что этот сезон у нас будет в определенной степени переходным, да, потому что нам надо построить новую команду. Но при этом мы находимся уже, так сказать, в пути. У нас шикарная Лига чемпионов. Поэтому вот и будем строить команду и будем давать, так сказать, спортивный результат. У бліжэйшы час у мяшкоўцаў таварыскія гульні з лепшымі камандамі Европы на замежным зборы. А далей Ліга чэмпіёнаў. Брэст запрашае. Олег Завадскі, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брэст».